Ведай, што ў апошнія дні настануць цяжкія часы. Людзі будуць непрыязнымі, непрымірымымі, паклёпнікамі, нястрыманымі, жорсткімі, ненавіснікамі добра. Урывак з другога паслання апостола Паўла да Цімафея, раздзел 3, верш 1-3. Сябры, прывітання, з вами я, ксёндз Вячаслаў Барок, і на гэтым YouTube-канале разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і адказваем таксама на тыя пытанні, якія свет і падзеі ў ім ставяць перад намі як выклікі, пытанні. Сёння хацелася паразважаць пра ненавісць. Ведаеце, ненавісць – гэта подых д'ябла. Больш за 100 дзён у Беларусі адбываюцца мірныя пратэсты, і на фоне нацыянальнага ўздыму ды праяўлення найлепшых маральных якасцяў народа асобнае месца займае ненавісць. Яна, на жаль, вельмі часта уласцівая для тых, хто бароніць ранейшы савецкі і постсавецкі лад жыцця. У такім жыцці, вядома, каштоўнасці духоўныя не ёсць у прыярытэце. Там і далей вельмі істотным з'яўляецца чарка і шкварка. Неаднойчы я і сам вымушаны быў выдаляць каментары з лаянкай, праклёнамі і ненарматыўнай лексікай, што мае апаненты пакідалі пад відэа на YouTube-канале, дзе, вядома, разважаю пра хрысціянства ў сучасным свеце. Падобныя злыя выказванні нерэдка сустракаюцца на розных форумах і ў сацыяльных сетках. Гучаць таксама словы, напоўненыя ненавісцю, і з вуснаў сілавікоў ды высокіх чыноўнікаў. Доказам таму з'яўляюцца безліч відэа ў інтэрнэце. Чаго ж толькі вартыя выказванні, якія ў свой час распаўсюдзіліся нібы вірусы, такія як «Мы ў палон нікога не бяром». Калі хтосьці дакранецца да ваеннаслужачага, ён адтуль павінен сысці як мінімум без рук. Што гэта прамаўляе? Ненавісць. На жаль, ненавісць не затрымоўваецца выключна толькі на вербальнай форме. Яна трансфарміруецца таксама ў канкрэтныя дзеянні. Шакуе, напрыклад, факт забойства 50-гадовага Геннадзія, што мела месца 12 жніўня 2020 году у Салігорску. Забойцам, як высветліў ужо суд, аказаўся 67-гадовы вайсковец на пенсіі, які працаваў ахоўнікам у мясцовым КГБ. Забойца і ахвяра да моманту трагедыі былі знаёмыя дзякуючы сацыяльным сеткам. Спрачаліся на палітычныя тэмы. Нападнік быў прыхільнікам дзеючай улады і са сведчанняў сына ахвяры не скупіўся ў абразлівых каментарах у бок сваіх апанентаў. І вось у выніку ля будынка КГБ ён пры дапамозе садовых нажніцаў забіў свайго ідэйнага ворага. Так бы мовіць, ненавісць дасягнула апагею. Задумваючыся над гэтым актам ненавісці і насілля, я не магу не задаць пытання: гэтае злачынства ёсць выпадковасцю ці ўсё ж для грамадства з такой дзяржаўнай ідэалогіяй, якая ўласціва нашай краіне, можа, ўсё ж гэта праяўленне заканамернасці.
На жаль, следства ў Салігорскую не адказала на гэтае пытанне. Аднак, калі прааналізаваць усе трагічныя смерці, скалячэнні, катаванні ды пыткі, якія мелі і надалей маюць месца у супрацьстаянні сілаў дабра і зла у грамадска-палітычным крызісе ў Беларусі, усё ж напрошваецца выснова, што не, гэта не выпадковасць. Сістэма людскіх узаемаадносінаў, выбудаваная дзяржавай на хлусні і несправядлівасці, прыхільнікаў аўтарытарнага рэжыму заточвае на праяўленне ненавісці да сваіх апанентаў. Зрэшты, у гэтым няма нічога дзіўнага. Дзяржаўная ідэалогія Беларусі, якая чэрпае з камуністычнага мінулага, хочаш, не хочаш, будуючы аўтарытарны рэжым у краіне, непазбежна сваіх прыхільнікаў вядзе да таталітарнай ментальнасці, што ў выніку увенчваецца тэрарызмам. А ён, як кажа катэхізіс каталіцкага касцёла ў параграфе 2297, падвяргае пагрозам, раніць і забівае ўсіх без разбору. Ён глыбока супярэчыць справядлівасці і любові. Аб неразборлівасці, ненавісці і насілля у падыходзе да ўсіх членаў грамадства сведчыць, ведаеце, трагікамічны выпадак, калі адміністратыўнае пакаранне атрымаў ідэйны прыхільнік улады. Ён, калі сілавікі разганялі мірных грамадзян на Пушкінскай у Мінску і пры гэтым праяўлялі неправамернае насілле, маральна падтрымоўваў людзей у балаклавах і выкрыківаў: «Бі, лупі, валі іх!» Аднак пры гэтым сам быў затрыманы. Такое сведчанне даў журналіст Ігор Карней, калі 25 лістапада выйшаў на свабоду пасля 10 сутак няволі, дзе, зрэшты, і сустрэўся з героем, пра якога апавядаў я. Зрэшты, аб тым, што камунізм можа трансфарміравацца толькі ў тэрарызм, казаў яшчэ папа Пій XI у энцыкліцы «Divini Redemptoris» у параграфе 23, а энцыкліка была напісана ў 1937 годзе. Пра гэта я таксама узгадваў у ранейшым відэа напярэдадні 7 лістапада, разважаючы пра мілых сілавікоў. Так вось, паралелі паміж той ідэалогіяй і сучаснай, камуністычнай і сённяшняй нашай, напрошваюцца самі. Ці можа быць па-іншаму? Не думаю. Сёння, сябры, калі мы бачым з боку дзяржавы хвалю пераследу грамадзян за палітычныя погляды і выказванні сваіх думак, я ўзгадваю словы знакамітага польскага філосафа ксяндза Юзефа Тішнера. Зацытую іх. Таталітарная сістэма, між іншым, абапіраецца на тым, што не задавальняецца выключна на самастойным чыненні зла, але зацікаўлены ў тым, каб далучыць да яго як мага больш невінаватых грамадзян. Той, хто сам тоне ў злачынствах і ненавісці, цягне за сабой і іншых.
Між іншым, асабіста я ў гэтым і бачу ўсю тайну праяўленага насілля ў нашай краіне, якое распачалося адразу пасля сфальсіфікаваных выбараў. Напрыканцы прыгадаю яшчэ адно здарэнне, якое, на маю думку, ёсць важным у зразуменні прыроды ненавісці. Гэта знеслаўленне мемарыяла ў Курапатах, аб чым стала вядома 24 лістапада 2020 году. Варвары, напэўна, не любоўю кіруючыся, але ненавісцю на помніку ахвярам сталінізму, што уяўляў сабою камень з іконамі, пакінулі надпіс «Вернём практику НКВД». Адназначна, гэтыя вандалы не былі з тых, каго Лукашенко называў наркаманамі і прастытуткамі, і ў якіх увайшло ўжо ў традыцыю мірна гуляць пад бела-чырвона-белымі сцягамі і ў дадатак для некаторых яшчэ размаўляць на матчынай мове. Вандалы з Курапатаў – гэта акурат і ёсць тыя, хто адурманеныя сучаснай ідэалогіяй дзяржаўнай. Яны знаходзяцца пад уплывам зла і д'ябла і хочуць зло паўтарыць ізноў. Сатана праз іх выдыхае хлусню і насілля, і робіць гэта праз ненавісць да любві і праўды. Катэхізіс касцёла каталіцкага кажа у параграфе 395: «Аднак сіла сатаны не бязмежна. Хоць сатана дзейнічае ў свеце з ненавісці да Бога і яго валадарства ў Ісусе Хрысце. Яго дзейнасць дапушчана Божым провідам, а вось гэты Божы провід магутна і на дабро кіруе гісторыяй чалавека і свету. Так што, колькі б некаторыя з вас сёння не сеялі ненавісці і не служылі злу і беззаконню, любоў і так пераможа, і не можа быць інакш. А таму лепш пакайцеся, тыя, хто паддаецца ненавісці, і пераходзьце на бок дабра. Ведаеце, адмовіцца ад ненавісці – гэта значна больш прыемна, чым задавальняць сваю ненавісць, робячы насілля, здзек, пыткі ў адносінах да сваіх апанентаў. Сябры даслухалі да канца? Ставьте падабайкі. Подписывайтеся на канал. Дзяліцеся відэа ў сацыяльных сетках. Пакідайце каментары. Але добра было б, каб без ненавісці. І вялікі дзякуй вам усім за увагу. Дзякуй Богу, што падпісчыкаў на гэтым канале з кожным разам усё больш. До новых сустрэчаў. З Богом жыве Беларусь. Без ненавісці, але ў любові.